Чаму ў Маскве зноў смяюцца над пятым артыкулам НАТО? Што памяняе ў беларускім спорце новы закон і як дажынкі ў Заслаўі змянілі гістарычнае аблічча горада? На белсаце асноўныя падзеі суботы я, Алесь Залеўскі. Вітаю спадарства, і калі вам бяспечна, прашу паставіць лайк гэтаму відэа, каб болей людзей пабачыла навіны па-беларуску і без цэнзуры. Зноў правакацыя Крамля. Расійскія знішчальнікі парушылі паветраную прастору адразу дзвюх краінаў чальцоў НАТО – Эстоніі і Польшчы. На інцыдэнт адрэагаваў Дональд Трамп. Таллін скарыстаў 4-й артыкул Паўночна-Атлантычнага альянсу. А расійскае міністэрства абароны робіць выгляд, што нічога не адбылося. Віталь Бабін працягне. Адразу 3 знішчальнікі МіГ-31 без аніякага дазволу ўвайшлі ў эстонскае неба, ды заставаліся там ажно 12 хвілінаў. Учорашні залёт стаў ужо 4-тым парушэннем паветранай прасторы Эстоніі з боку Крамля з пачатку года. Далейшая эскалацыя – гэта, думаю, пытанне найбліжэйшай перспектывы. Расійская армія будзе на першым этапе тэставаць, правяраць магчымасці супрацьпаветранай і супрацьракетнай абароны Паўночна-Атлантычнага альянсу. А далей будзе спрабаваць больш смело і правакацыйныя дзеянні і акцыі, калі не будзе змястоўнай і жорсткай рэакцыі вайсковага характару на такія правакацыйныя дзеянні з боку Крамля. Гэта можа быць вялікай праблемай, гэтак на інцыдэнт адрэагаваў гаспадар Белага дому Дональд Трамп. Таллін, у сваю чаргу, скарыстаў 4-й артыкул НАТО, каб запытаць кансультацый хаўруснікаў з альянсу. Я думаю, што калі б нам раней давялося сутыкнуцца з такімі часамі, у якія мы жывем цяпер, мы былі б надзвычай занепакоеныя. Але цяпер рашучасць Эстоніі палягае, напрыклад, на даволі радыкальным павелічэнні выдаткаў на абарону сёлета на 3,4% ад ВУП. У наступным годзе гэта будзе ўжо 5,4% ад ВУП. У сувязі з інцыдэнтам МЗС Эстоніі выклікала часовага паверанага ў справах Расіі і ўручыла яму ноту пратэсту. У Маскве усе абвінавачанні аспрэчваюць. 19 верасня гэтага года 3 расійскія знішчальнікі МіГ-31 здзейснілі планавы пералёт з Карэліі на аэрадром у Калінінградскай вобласці. Палёт адбываўся ў строгай адпаведнасці з міжнароднымі правіламі выкарыстання паветранай прасторы, без парушэння межаў іншых дзяржаваў, што пацверджана сродкамі аб'ектыўнага кантролю. Усяго праз некалькі гадзінаў пасля правакацыі ў небе над Эстоніяй 2 расійскія знішчальнікі учынілі нізкі пралёт над нафтаздабыўчай платформай і ў Польшчы. Будзе праблема з артыкулам 5. Ці будзе ён скарыстаны, калі Расія дойдзе да высновы, што еўрапейскае грамадства надта аслабленае, каб выйсці з зоны камфорту і пайсці на вайну з Расіяй, дапамагаючы, напрыклад, балтыйскім краінам. І тады 5-й артыкул не спрацуе, бо палітыкі нічога не зробяць супраць настрояў свайго грамадства. І гэта будзе праблемаю. У ноч з 9 на 10 верасня Расія запусціла дзясяткі дронаў у бок Польшчы з тэрыторыі Беларусі. 19 з іх зафіксавалі сілы СПА. У выніку пасля гэтай атакі наша заходняя суседка разам з хаўруснікамі НАТО распачала абарончую аперацыю «Усходні вартаўнік». Віталь Бабін, Белсат. Калі Польшча адчыніць мяжу з нашай краінай сцяж, невядома, а цяпер і з Латвіі трапіць у Беларусь можа стаць складаней. Міністэрства камунікацыі гэтай краіны плануе не падаўжаць ліцэнзіі на аўтобусныя пасажырскія перавозкі ў нашу краіну. Пра гэта паведаміла выданне Delfi.lv. Пастанову абгрунтоўваюць рызыкамі на межах еўразвязу. Пад імі латвійскае ведомства мае на ўвазе павелічэнне патоку пасажыраў, якія накіроўваюцца ў Расію і Беларусь праз іхную краіну. Цяпер з Латвіі адпраўляюцца 4 аўтобусы ў Расію і 3 у Беларусь. Пры гэтым з 15 кастрычніка краіна ўводзіць забарону на нерэгулярныя міжнародныя перавозкі арганізаваных групаў з Латвіі ў Беларусь і ў адваротным кірунку. Тым часам праблемамі для Варшавы абарочваецца закрыццём польскай мяжы з Беларусю. Так, насуперак заявы беларускага МЗС, 1500 грузавікоў з польскай рэгістрацыі не могуць пакінуць нашу краіну. У Брэсце перапоўненыя машынамі ўсе 4 транспартна-лагістычныя цэнтры, а ўлады не выдаюць дазволу на выезд. Такім чынам, гэтыя фуры фактычна знаходзяцца ў закладніках. Паводле падлікаў адмыслоўцаў, за дзень прастою на стаянцы грузавікі прыносяць дзяржаўнай кампаніі «Белмытсервіс» больш за 60 000 евро прыбытку. Міжнародны алімпійскі камітэт прыняў канчатковую пастанову адносна беларускіх спартсменаў.
Яны змогуць браць удзел у зімовай алімпіядзе ў Мілане ў наступным годзе. Праўда, у нейтральным статусе. У паведамленні МАК гаворыцца, што для беларускіх і расійскіх спартоўцаў будуць выкарыстоўвацца ўмовы допуску, зацверджаныя перад парыжскай леташняй алімпіядай. Тады да ўдзелу ў гульнях дапусцілі індывідуальных алімпійцаў з пашпартамі Беларусі ці Расіі, але выступаць яны маглі толькі пад алімпійскім сцягам. Пад забарону трапілі спартоўцы і дапаможны персанал, які падтрымліваюць вайну Расіі супраць Украіны або маюць кантакты з войскам ці сілавымі структурамі. Пры гэтым Міжнародная федэрацыя біятлону, лыжнага спорту і хакею не дапусцяць нашых суайчыннікаў да алімпіяды нават у нейтральным статусе. Радыкальныя змены ў беларускім спорце ў працяг тэмы. Александр Лукашенко падпісаў указ, які цалкам перабудоўвае сістэму фінансавання гэтай сферы. Большасць нормаў уступіць у сілу на лета, але асобныя правілы ўжо пачалі дзейнічаць адразу пасля публікацыі дакумента на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Змены закранаюць усе ўзроўні спартовай сістэмы краіны. Цяпер федэрацыі змогуць разлічваць на субсідыі з рэспубліканскага бюджэту, а клубы з мясцовых. Аднак кожная капейка будзе ісці строга адпаведна каштарысу. Федэрацыі ўзгодняць яе з міністэрствам спорту, клубы яшчэ і з мясцовымі ўладамі. Па меры дзяржаўнай падтрымкі будзе штогод вызначаць урад. Дадатковай крыніцай фінансавання стануць спонсары. Праўда, для іх ранейшыя падатковыя льготы адмянілі. В целом спонсоры все это, как правило, городские государственные организации, поэтому все равно в любом случае они каким-то образом будут финансировать, может, не в том объеме. Аднак у правілах ёсць і выключэнні. Асаблівы статус атрымалі НАК, які ўзначальвае сын кіраўніка дзяржавы Віктор Лукашенко, і Паралімпійскі камітэт. Гэтыя арганізацыі будуць мець максімальна свабодныя ўмовы. Ім дазволена прымаць спонсарскую дапамогу без абмежаванняў у любой форме і на любыя сумы. Спонсарам нават не абавязкова пісаць у дамовах, чым менавіта яны дапамагаюць. Плюс не стоит забывать, что помимо вот таких открытых, скажем так, исключений, у нас есть и более тайные исключения, такие как президентский спортивный клуб, который личным решением Лукашенко освобожден от уплаты налогов. Все те бизнесы, которыми он владеет, все те так называемые кошельки режима Лукашенко, которые постоянно вносят туда те или иные денежные средства, все это освобождено от налогов. Новы документ открывае спартовым арганізацыям дзверы ў бізнес. Цяпер афіцыйна дазволеная арэнда маёмасці, рэклама, выдавецкая дзейнасць, продаж білетаў і трансляцыяў. Прыбытак ад рэкламы вызваляецца ад падатку, а спартовы інвентар і ўласныя патрэбы можна будзе увозіць без падаткаў. В принципе, все то, что делает Лукашенко все эти годы, это не идет на пользу белорусскому спорту. Мы видим только какие-то индивидуальные успехи людей, которые, как правило, вообще большую часть своей жизни находились вне территории Республики Беларусь. Все это делается для еще большего контроля именно денежных потоков. Аднак установленыя і жорсткія рамкі. На заробкі дазволена выдаткоўваць толькі 30% спонсарскіх сродкаў. Агенцкія выплаты забароненыя. Кантракты з замежнымі гульцамі магчыма толькі са згоды Мінспорту. У гульнявых відах спорту клубы абавязаны не менш за 15% дапамогі накіроўваць на дзіцячыя школы. Я не думаю, что существенно что-то поменяется. Ну, немножко еще беднее станем. Там уже, наверное, и так нечем платить, по большому счету. Там зарплаты уже ниже некуда. Сёлета до лістапада Мінспорта павінна скласці першы спіс федэрацыяў і клубаў, якія атрымаюць субсідыі ў новым годзе. Надалей такі пералік будуць фармаваць штогод до 1 чэрвеня. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. Менш за 2 гадзіны засталося да пачатку конкурсу інтэрбачання ў Маскве. Гэта мае быць адказам Расіі на вядомы конкурс Еўрабачання, які пройдзе ў рэтраградным стылі часоў халоднай вайны. Хаця яшчэ тыдзень таму мала хто з апытаных у расійскай сталіцы мінакоў ведаў пра гэтую імпрэзу, і далёка не ўсе замежныя госці конкурсу не маглі назваць удзельнікаў ад сваёй краіны. Працягне тэму Ірына Драфійчук. Надзвычайнае відовішча абяцаюць арганізатары конкурсу «Інтэрбачанне-2025» на Лайф-арэна ў Новаіванаўскім пад Масквой.
вы будете поражены. У нас никогда не было ни на одном шоу такого невероятного культурного разнообразия. Указ пра правядзенне песеннага конкурсу Путін выдаў у лютым. Каля 9 мільёнаў долараў на імпрэзу вылучыў расійскі ўрад, а арганізацыяй займалася Міністэрства замежных справаў. Не надо бояться конкуренции. Если Евровидение кому-то доставляет удовольствие, мы же не запрещаем смотреть Евровидение в нашей стране. Удзельнічаць жа ў Еўрабачанні Расія не можа з 2022 года. Інтэрбачанне – спроба адрадзіць аднайменны конкурс, які ладзілі спачатку ў Чэхаславаччыне, а пазней у Польшчы, як сацыялістычную альтэрнатыву Еўрабачанню. Тады песеннае спаборніцтва дэманстравала ўяўную салідарнасць краінаў Варшаўскай дамовы. Когда смотришь на состав интервидения, особенно сейчас, это просто какой-то набор случайных государств и абсолютно случайных артистов, у которых нет ничего общего, которые сделали что-то ради того, чтобы написать новости об этом. Нашу краіну на конкурсе прадстаўляе суперфіналістка шоу «Х-фактор Беларусь» Наста Краўченка, якая, між іншага, спявала ў трэках «Надо» для падтрымання Лукашэнкі на выбарах і «Что ты сделал для Родины» на словы Ганны Сялук, нявесткі Лукашэнкі. На інтэрбачанні Наста пяе песню «Матылёк». Агулам у конкурсе ўдзельнічаюць прадстаўнікі 23 краінаў. Апроч Беларусі, Еўропу прадстаўляе толькі Сербія. Сярод іншых удзельніц – Кітай і Куба, Кыргызстан і Эфіопія, Венесуэла і Бразілія. Інтэрвізія музычны фестываль, прэс-свяга. Інтэрбачанне – найперш музычны фестываль. Фестываль, які падтрымлівае традыцыйныя каштоўнасці, культурныя каштоўнасці, сямейныя каштоўнасці і сапраўды сканцэнтраваны на музыцы. У Бразіліі у нас няма ні інтэрбачання, ні еўрабачання, таму гэта частка новага свету, у якім мы жывем. Амерыканскі ж выканаўца Брэндон Гоўард адмовіўся ад удзелу ў апошні момант, спаслаўшыся на сямейныя абставіны. Яго замяніла спявачка Васці. Пры гэтым у расійскіх крыніцах не афішуюць информацию, что она активистка ЛГБТ-супольности. Страны большие, найти в них артиста, который согласится, тем более, что там, в общем, по большей части речь идет о довольно непопулярных и малоизвестных музыкантах, то не очень большая проблема. За деньги согласиться, за деньги найти человека, который это сделает. У адрозненне ад Еўрабачання галасаванне гледачоў на інтэрбачанні не прадугледжанае. Абярэ пераможцу журы. Неўзабаве пасля правядзення імпрэзы абяцаюць назваць і краіну, у якой мае праходзіць наступны конкурс. Ірына Дарафейчук, Белсат. Конечно, голосования не будзе. Свята дажынкі традыцыйна падаецца як урачыстасць у гонар хлебаробаў, аднак у рэальнасці ўсё часцей пакідае дваісты след. З аднаго боку новыя паркі, муралы і добраўпарадкаваныя плошчы, з другога страта сапраўднай гісторыі гарадоў. Сёлета пад ударам апынулася Заслаўе, якое адзначае 1040 год ад узгадвання ў пісьмовых крыніцах. Як праходзяць абласныя дажынкі на Меншчыне ў наступным матэрыяле. Да сваіх 1040-гадовых угодкаў Заслаўе атрымала тытул сталіцы Менскай вобласці і стала месцам правядзення абласных дажынак, што пачаліся сёння. З гэтай нагоды гараджане атрымалі сучасны моладзевы парк са скейт-пляцоўкай, выставачныя павільёны з 3D-макетамі гістарычных артэфактаў, прысвечаных гісторыі гораду. На сценах дамоў з'явілася 10 муралаў, у прыватнасці з партрэтам і цытатай Сымона Буднага па-расейску, а таксама чырвона-зялёны пешаходны пераход. Разам з пазітыўнымі зменамі прыйшлі і страты. У гістарычным цэнтры экскаватары знеслі некалькі драўляных дамоў пачатку 20-го стагоддзя, у тым ліку карчму і краму, якія некалі ўваходзілі ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Чаму ўлады выбіраюць знос, а не рэстаўрацыю? Бо гэта дорага, бо гэта трэба шукаць бюджэт, бо гэта доўга, падчас дажынак не паспееш, да дажынак не паспееш. І тады будуць пытанні, што не добраўпарадкаваў, можа там ад Лукашэнкі ці там ад губернатара прыляціць. Навошта каму гэта патрэбна, калі прасцей проста праз адміністрацыйны рэсурс выключыць з дзяржспісу. Гістарычна дажынкі, свята канца жніва і гонару хлебаробаў за ўраджай. У сучаснай Беларусі яно ўсё часцей траціць першапачатковы сэнс і ператвараецца ў ідэалагічнае мерапрыемства, лічыць Арцём Брухан. Нават тут у 2020 годзе яны лічаць, што яны гэтую працу правалілі тады, і ўсё прывяло да 2020 года. І вось зараз такім чынам спрабуюць
свае мінулыя памылкі выправіць, як яны лічуць, і любое магчымае масавае мерапрыемства пераўтвараць у свята ідэалагічнае. Сёння падчас свята працуюць гандлёвыя пункты, інтэрактыўныя зоны і кірмаш майстроў. У вечаровай праграме побач з урачыстай цырымоніяй узнагароджання найлепшых аграрыяў вобласці выступіць расейская поп-спявачка Слава. Ёсць і вялікі спіс беларускіх прарэжымных артыстаў. Скончыцца вечар святочным феерверкам. Андрэй Сульжыц, Белсат. Гэта ўсе навіны ў аб'ектыве. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код на вашых экранах. Дзякую гаспадарству за ўвагу і зычу спакойнага вечара.